Нейросетковы Лукашенко спявая, а сапраўдны сустракая гостей. Прокуратура забороняя белорусских классиков, а Путин хоча новую дорогу у Минск. Витаем, сябры. Гэта наша Нива и галоўныя навіны 17 жнівня. Сёння Лукашенко сустрэўся з міністрам обороны Китая Лі Шанфу. Лукашенко адразу назваў гостя самай медыйнай персонай ва ўсім свете, да і ўвогуле не шкадаваў угодлівасці. Нагаварыў кампліментаў Китаю і яго кіраўніцтву і запэўніў, што асноўныя ідэі цяперашняга і будучага ў Китае і Беларусі супадаюць абсалютна. Лукашенко перадаў прывітанне і найлепшыя пажаданні кіраўніку Китая Сі Цзіньпіну, а таксама заявіў, цытата, «Мы абсалютныя прыхільнікі тэрытарыяльнай цэласнасці і адзін межаў і тэрыторый, якія склаліся пасля другой сусветнай вайны. Мы за неўмяшанне ва ўнутраныя справы дзяржаў». Канец цытаты. Тое, што ён непасрэдны саўдзельнік крывавай вайны, якая і ёсць перадзел тэрыторый і ўмяшальніцтва ва ўнутраныя справы Украіны, Лукашэнка казаць чамусьці не стаў, але падзякаваў Кітаю за падтрымку ў ваеннай і ваенна-тэхнічнай сферы. Беларуская прокуратура занялася паэзіяй. Сёння два вершы Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча прызналі экстрэмісцкімі. Да, таго самага Дуніна-Марцінкевіча, славутага драматурга, чыю п'есу «Пінская шляхта» вывучаюць у школе. Прокуратура прызнала экстрэмісцкімі вершы «Плывуць вятры» і «Гутарка старога дзеда», надрукаваныя ў серыі «Беларускі кнігазбор». А разам з імі экстрэмісцкай прызналі і прадмову да кнігі, якую напісаў вядомы літаратуразнаўца Язэп Янушкевіч. Гэтыя два вершы «Плывуць вятры» і «Гутарка старога дзеда» былі напісаныя падчас паўстання Кліноўскага і заклікаюць да барацьбы супраць Расійскай імперыі. Тады, у 50-х годах 19-го стагоддзя, царская паліцыя прызнала гэтыя творы шкоднымі. Прайшло амаль 160 гадоў, і ўсё паўтараецца зноў. Дадае абсурднасці і тое, што ў самым цэнтры Мінска стаіць помнік Дуніну-Марцінкевічу, а мінскі гарадскі суд знаходзіцца якраз на вуліцы Дуніна-Марцінкевіча. На ёй жа знаходзіцца і суд Фрунзенскага раёна сталіцы. Дык што цяпер? Будуць вуліцу перайменоўваць і знясуць помнік? Хутчэй за ўсё не, бо ёсць такі момант. Згаданыя вершы ніколі не мелі аўтара афіцыйна. У часы паўстання яны распаўсюджваліся як ананімны твор, а пазней вучоныя філолагі шмат спрачаліся, хто ж напісаў тыя вершы. Дунін-Марцінкевіч называўся як найбольш верагодны аўтар, але шмат хто з даследчыкаў называў і іншыя імёны. Таму цалкам магчыма, што зараз нейкія лукашэнкаўскія літаратуразнаўцы хутенька вырашаць, што гэтыя творы Марцінкевіч не пісаў. Але і гэта не ўсё. Таксама ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў дадалі асобныя выданні Лідзіі Арабій, Ларысы Геніюш, Уладзіміра Нікляева і Наталіі Арсеньевай. Гэтыя кнігі аб'ядноўвае адно. Усе яны друкаваліся ў серыі «Беларускі кнігазбор». Карацей, напрыканцы хочацца працытаваць словы з таго самага экстрэмісцкага верша Дуніна-Марцінкевіча. Ці то так судзіў Бог з намі, гінуць век пад маскалямі. У Расіі памерлі аж два генерала, прычым гэта былі зусім не шараговыя вайскоўцы. 57-гадовы генерал-палковнік Геннадзь Жытко ў маі-ліпені 22-го года камандаваў усёй акупацыйнай групоўкай ва Ўкраіне. Пасля быў узняты, а цяпер пра яго смерць пішуць з фармулёўкай «сканаў пасля працяглай хваробы». Другі нябожчык яшчэ больш цікавы. Гэта генерал-лейтэнант Геннадзь Лапыроў, які служыў у федэральнай службе аховы, якая займаецца бяспекай Пуціна. Прычым служыў на Кавказе. Па некаторых даных ён быў датычны да будаўніцтва пуцінскага палаца ў Геленджыке. У лістападзе 17-го года Лапырова пасадзілі на 10 гадоў за хабар. Тады пры ператрусе ў генерала знайшлі мільярд расійскіх рублёў, а гэта больш за 10 мільёнаў даляраў. Цяпер жа Лапырова проста з калоніі даставілі ў бальніцу. Яму раптам стала кепска, а дактары выратаваць яго не змаглі. Што канкрэтна стала прычынай смерці генерала, не паведамляецца. А вагнераўцы зарэгістравалі ў Беларусі новую юрыдычную асобу. Раней Прыгожын адкрыў у Беларусі юрасобу «Канкорд», адрасам пазначыўшы вёску Цэль пад Асіповічамі. Менавіта каля той вёскі знаходзіцца лагер наймітаў. Цяпер жа ў Беларусі з'явілася таварыства з абмежаванай адказнасцю пад назвай «Група Вагнер». Прычым пазначана, што асноўнай дзейнасцю новага прадпрыемства з'яўляецца адукацыя. Зарэгістраваў юрасобу асіповіцкі райвыканкам, што за адукацыйныя паслугі будзе прадастаўляць гэтая група «Вагнер», пакуль невядома.
Подобно, что у России новый тренд – просить допомоги у Лукашенки. Недавно его молили рассказать Путину про сметник у Краснодарском крае, а теперь появился новый видеозворот, але уже с Костромы. Мясовые жихары просят Лукашенку вернуть троллейбусный рух у их город, бо, мауляв, приходится задыхаться от выхлопов автобусов и маршруток. Костромичи закликают улады Беларуси про наступное. Цитата. «У самые короткие термины, у метах подтримки и умацавания союзной державы передать с Минска несколько десятков троллейбусов у Кострому. Можно, навод не новое, але дайте троллейбусы. У Беларуси зворот почули и белорусское министерство информации отправило лист до вице-губернатора Костромской области Юрия Макова. Мауляв, зверните увагу на своих жихаров. У свою чергу чиновник переслал той лист керовнику мясцовых коммунистов с наступной припиской. Цитата. Уще разумею, але гэта уже перебор. Подкажите своим придуркам, что треба не Лукашенку писать, а одразу Байдену. Ён докладно допоможе. Конец цитаты. И у конца смайлик. Нейра Лукашенко. Белорус Олесь Загорский сгадал, как у 90-х Лукашенко спробовал спеть российским журналистам старый хит, подыгрываючи себе на баяне. Теперь Загорский загрузил у нейросетку узоры голоса Лукашенки и отримал от штучного интеллекта целую песню у его выконании. Отрымалося жесточайше. Льет ли теплый дождь? Падает ли снег, и я в подъезде против дома твоего стою. Жду, что ты придешь, а быть может нет. Стоит мне тебя увидеть, как я счастлив. Странно и смешно наш устроен мир. Сердце любить, но не скажет о любви своей. Пусть живу я и не знаю, любишь или нет. Это лучше, чем признавшись, слышать нет в ответ. А я боюсь услышать нет. Белорусским стоматологам треба будет поскориться. Минздоровье обещает, что цены на послуги дантистов понизить, але, каб заховать баланс, докторов примусить працевать худшей и меньше часу тратить на процедуры. Опубликовали и документ, где прописаны новые нормы. Их поравнал портал «Зеркало» и вот что зауважил. Ранее на укол заморозку отводилось 10 хвилин, а теперь только 3. На выдаление зуба было 20-30 хвилин у залежности от складанности, а теперь не больше за 10. На отбеливание одной скивицы ранее давалось 2 годины, а теперь 70 хвилин. Ну и так далее. Новые нормы начнут действовать с 1 листопада. Белорусская компания «Конте» опубликовала рекламу с ведомой актрисой Сашей Бортич, якая, до речи, является уродженкой Беларуси. Бортич рекламовала джинсы бренда, але фото провисели у соцсетках компании меньше за сутки. Причиной, подобно, стала атака прихильников дейной улады, бо посты с Бортич закидали комментарами, мауляв, як так можно? Разлывала я батик тое, что у 20-м годе Бортич осуджала гвалт силовиков и подтримливала протесты, а теперь и осудила войну. У вынику «Конте» выдалила уще фотоздымки с актрисой. Поверил силовикам, вернулся у Беларусь и пошкодовал. На жихара Могилева Александра Куликова завели криминалку за комментарии еще весною, але мужчина смог выехать у Польшу. Пробыл там каля месяца, а затем ему позвонила состарелая мати. И она рассказала, что звонил следший, який погрожал вышукам, але нібыта обяцал, что коли Куликов вернется, то саджать его не будут. Дадут покарание, не связанное с позбавлением воли. Александр вырашил ехать до дому, але его затримали одразу после пересечения мяжи. Затем следший изолятор, суд и вырок. 3 года колонии. 68-годовую женщину осудили на великий термин за комментары. Пенсионерку Наталью Петрович судили аж по 4 артикулах, сярод яких образа Лукашенки и распаливание ворожести. Яе признали виноватой. Судья Вера Головко покарала пенсионерку 6 годами колонии и обязала женщину сплатить компенсацию у 3000 рублей. Петрович уже дослала лист на волю, який ураживая своей стойкостью. Цитата. «Вы за меня, коли ласка, не переживайте. Во всяким разе я никого не забила. Ничего не скрала, никого не подманула и любому человеку могу спокойно и открыто глядеть прямо у очи. Я у парадку».
Масовые затриманні отбылись у Бярозовцы. Там затримали не менее за 9 человек. Про это выданию позерк поведомил брат Витольда Ашурка Андрей. Поводле его звесток с 9 затриманных 3 супрацовники мясцового шклозаводу Нёман. Андрей Ашурок додал, что на минулом тыдне на завод призначили идеологом колишнего супрацовника КДБ, а теперь был из спецслужбы стекавиться особистыми справами заводчан. Выник такой тикавости – затриманні. Путин хоча хуткасную чыгуначную магістраль паміж Москвой і Мінском. Про гэта ён расказаў падчас адкрыцця новага наземнага метро ў Москве. Путин кажа, што яшчэ трэба абгаварыць з Лукашэнкам, але сам ён мяркуе, што накірунак будзе вельмі запатрабаваны. Ну, апошняе не дзіўна, бо дзякуючы Путіну з Лукашэнкам, увесь свет закрываецца ад беларусаў і расіян. Двое сябров з Гомеля купили за 200 даляров старый запорожец и записали пародию на пафосную рекламу Бентли. Ці смешно атрымалася? Вырашать вам. Бентли. Запорожец. Бентли. Запорожец. Запорожец. Вось такие новины четверга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои зауваги в комментариях. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустранимся завтра.